На вулицы Завальнай у 1911 годзе знаходзілася рэдакцыя нашай Нівы. І менавіта тут на сценах былі развешаныя экспанаты будучага музея імя Івана Лыцкевіча. Менавіта гэты будынак і гэты экспанаты у свой час зрабілі вялікае ўражанне на Петрака Бядулю і на Максіма Богдановича, які сказаў, гэта фундамент нашага адраджэння і гэтай праз 1000 гадоў будзе сведчыць аб нас. У гэтым жа будынку жыла і сям'я Ластовскага.